юбилярами. С юбилярами. Что, еще раз? Дай ему так, своим кругом. Вы сегодня сказали, что надо быстро, поэтому вы уже в Фейсбуке вот прямо... Нормально? Надо и еще один призыв. Я не тунеядец. И второй. Мы... Дзень добры. У эфіры радыё Свабода, з вами Галіна Бакунчык. У гэтыя хвіліны мы распачынаем прамую трансляцыю з прэсавай канферэнцыі, якую праводзяць лідары шэрагу палітычных партый і грамадскіх арганізацый пра магчымасць правядзення ў Мінску акцыі супраць адмены прэзідэнцкага дэкрэту нумар 3 аб сацыяльным утрыманстве. Пры канцы года каля 400 тысяч грамадзянаў краіны атрымалі паведамленні з падаткавых інспекцый пра патрэбу сплаціць 360 рублёў на беспрацоўе. Для многіх людзей гэтае паведамленне стала непад'емным маральным і матэрыяльным цяжам. Вельмі многія людзі не могуць сплаціць гэты падатак з прычыны таго, што не могуць уладкавацца на працу. З рэгіёнаў краіны прыходзіць паведамленне, што людзі нават сводзяць рахункі з жыццём. Некалькі дзён лідары аб'яднанай грамадзянскай партыі у розных гарадах краіны збіраюць подпісы за адмену гэтага дэкрэта. Людзі ахвотна ставяць свае подпісы, збіраюцца подпісы ў сацыяльных сетках інтэрнэт. І зараз на гэтай прэсавай канферэнцыі гаворка пойдзе пра магчымасць правядзення вулічнай акцыі за адмену гэтага дэкрэта. Калі ласка, заставайцеся з намі і сачыце за правядзеннем гэтай акцыі. Оно будет правильно сказано. Народ не тунеядец. Ну не может быть хозяин тунеядцем. Ведь по Конституции кто хозяин? Народ. Раз народ хозяин, значит он не может быть тунеядцем. А чиновник – наемный менеджер. Так. А вот менеджер может быть тунеядцем. А менеджер может быть. А главный чиновник? И именно, знаете, это они А социальные главный чиновник элементы. может тунеядцем? На шее сидят. Так он и есть. На шее народа сидят. В Британии Катерину Кембриджскую называют британцей, потому что она в сравнении с королевой меньше бывает на громадских мероприятиях. То есть, что ей двое детей, под увагу не берется. У нас про Миколу так не скажешь. Все, есть королевич. Ну что, нас просили сказать, что за 2 хвилины... Початок? Тому мы... А уже в эфире, кажется. Сергей постригся. Обранах его в холодильнике. Означаем, який пригожий Сержук Королевич. Постригся. Убрился. Геннадь, а ты з нами ці по той бок? С нами. Ясно. Добрый день, шановные. Иди сюда, иди. Ну... Пачинаем супольную працу. Дякую журналістам, які знайшли час і цікавість до пресової конференції. Починаем з того, що кажем. Маршам не тунеядцаў быць. Я агучыў зараз афіцыйную назву тых акцый, якія будуць ладзіцца сіламі не толькі тых, хто ўвайшоў у аргкамітэт, але і мы спадзяёмся тысячамі і тысячамі грамадзян Беларусі, якія сёння не ўваходзяць ніякія арганізаваныя структуры, але маюць такое ж, як і ў нас, стаўленне да дзеянняў беларускіх уладаў, маецца на ўвазе дэкрэт аб так званых нетунеядцаў. Таму просьба для прэсы зафіксаваць вот гэта назва, і яна будзе марш нетунеядцаў. Менавіта марш нетунеядцаў. Нетунеядзец гэта такая новая общнасць беларусаў, якія насамрэч законапаслухмяныя, якія выконваюць дзеючае заканадаўства, якія хочуць жыць у цывілізаванай краіне, дзе выконваецца канстытуцыя, дзе паважаюцца іх правы. На сённяшні дзень у фармаце аргкамітэта працуюць 9 арганізацый, і яны заяўляюць сваю палітычную волю працаваць супольна і далей. Не ўсе прадстаўнікі прысутнічаюць, але мы сёння маем паўнамоцтва гаварыць ад імя 9 организаций.
Другое. Марши нетунеядцев будут привязаны не только до столицы, они будут проходить и в регионах. Мои коллеги особенно скажут про это. У нас уже есть несколько регионов, которые имеют дату проведения марша нетунеядцев. Это будет старт. Что дотычыць Менску, то дата застаецца, якая была прынята на першым паседжанні аргкамітэта. Гэта 15 сакавіка, дзень Канстытуцыі, і матывацыя, чаму менавіта дасць той чалавек, які падпісваў Канстытуцыю, Міслав Іванович, такое рашэнне прынята. У наступны панядзелак заяўнікі ад арганізацый, якія тут прысутнічаюць, падпішуць заяўку і перададуць у гарвыканкам. У наступны панядзелак. Дадатковы час, папярэдні гэта 12 гадзін, але мы яшчэ раз вам паведамім. Чаму праводзім гэтыя мерапрыемствы? Я думаю, тут тлумачыць дадаткова не патрэбна. Калі гаварыць адным сказам, то мы лічым, што дзяржава, ўлада мусіць змагацца з беспрацоўем, а не з беспрацоўнымі. Яна мусіць змагацца з тунеядствам ва ўладзе, якога больше, чым дастаткова, а не з грамадзянамі, якія насамрэч не з'яўляюцца тымі дармаедамі. Вот на гэтай частцы я перадаю сваё слово іншым удзельнікам прэсавай канферэнцыі, калі ласка. Да, дякую, спадар Анатоль. Адразу, напэўна, адкажу на пытанне, чаму атрымалася две акции. Первое. Мы, безумовно, запрашали от початку всех организаций, якія існуюць у Беларусі, і, как вы бачыце, больше з іх прыняло ўдзел і зараз супольна працуюць. Мы, безумовно, адкрытыя для ўсіх. Другое, ніякага супрацьстаяння паміж гэтымі акцыямі няма. Чым больш акцый по такой важной теме, безумовно, тым лепш. Адзінае, што адзначу, што тут відавочна есть два просто розных формата. Один формат, ён больш радыкальны для тых людзей, напэўна, которые уже готовы выйсці на несанкцыянаваную акцыю ў цэнтры горада. Гэта добра, і хай такая акцыя будет. Наш формат, ён для тых людзей, новых людзей, якія яшчэ не готовы на такія радыкальныя дзеянні, але уже готовыя адстойваць свае правы. Яны не згодны, што яны тунеядцы, і яны готовыя заявіць пра гэта в свой голас у горадзе Менску. Таму наша задача сапраўды максімальна зрабіць гэтую акцыю легальнай, максімальна гэтую акцыю зрабіць бяспечнай для людзей, каб сапраўды людзі, на максімальная колькасць тых людзей магло прыйсці на гэтую акцыю і не баяцца, што будуць нейкія арышты, будуць нейкія штрафы, і мы менавіта сыходзячы з гэтага абіраем фармат, пра які казаў спадар Анатоль. Я асабіста буду і на той акцыю, тут ніякіх перашкодаў няма. І еще раз падкрэслю, каб тут няма ніякага супрацьстаяння. Два розных формата акции. Я думаю, это будет нават корыстно. Дякую. Но я хочу сказать, что мы хотим активно призвать людей проявлять свою солидарность в социальных сетях, значит, использовать, значит, хэштег там, «Я не тунеядец». Может быть, если кто-то захочет поменять свои фотографии там, в социальных, там, Фейсбуке, ВКонтакте на вот такой, скажем, логотип. И, в принципе, я думаю, что нужно именно в социальных сетях очень активно людям показывать свою солидарность, которые выступают против этого закона. Дальше, я думаю, что после того, как мы проведем шествие, мы хотим призвать людей, чтобы они непосредственно уже в конце шествия, значит, бросили, скажем, вот этот вот то извещение, либо вот этот уведомление, либо вот эту вот, мягко говоря, бумажку, которую мы раздадим в начале акции, в контейнер. Это будет такой символический знак для власти о том, что вот непосредственно показать свое отношение к этому декрету и к этому, значит, вообще указу. Ну, это будет тоже акция где-то по зеленому, наверное, потому что все это мы
потом утилизируем. И я думаю, что это тоже будет такой символический знак, как относиться к этому непосредственно декрету и фактически вот показать вот именно таким, завершить нашу эту акцию, наше шествие именно таким жестом. Кроме социальных сеток и акций в городе Менску, пропонуецца правесці, ўжо рыхтуюцца два мерапрыемствы ў рэгіёнах. У Магілёве ёсць аргкамітэт, які заснаваны мясцовай кааліцыяй. Людзі мясцовыя гатовыя і пачалі падрыхтоўку да свайго мерапрыемства 19 лютага. Такі самы аргкамітэт створаны ў Гомлі, і ідзе падрыхтоўка да мерапрыемства там. Ну, з боку, скажем так, цэнтральных структураў ёсць жаданне і ініцыятыва дапамагаць ім, дзеліцца вось ідэямі, напрацоўкамі, якія тут агучылі, і па арганізацыйнай часткі, і па крэатыўнай часткі, і проста прыехаць і падтрымаць. Таму рэгіянальныя акцыі, гэта яшчэ частка гэтай больш шырокай кампаніі па адстойванню правоў людзей, яна будзе улічана і ў межах гэтага аргкамітэта. Да таго ж прапрацоўваюцца варыянты таго, што ёсць цэлы шэраг дробных гарадоў, дзе катастрафічная сітуацыя з працоўнымі месцамі, дзе агучана было на аргкамітэце проста шалёнае беспрацоўе, нізкая якасць, нізкая прапанова на рынку працы і вялізная колькасць выпісаных вось гэтых повесток ці абвестак пра выплату штрафаў, і людзі не маюць сродкаў іх пагашаць. І разглядаецца варыянт, каб на у гэтых стагнуючых рэгіёнах аказаць падтрымку людзям у арганізацыі таксама кампаній, акцый супраць закона аб тунеядцы. Ну, я хочу отзначить, что большасць людей, якіх дзяржава абвінавачвае сёння ў тунеядстве, яны не лічаць сябе тунеядцамі. І як могуць са свайго боку даказваюць гэта, што яны не з'яўляюцца тунеядцамі, таму што кожны дзе-то працуе, ці ў сельскай гаспадарцы, ці ў домашняй гаспадарцы, ці дзяцей выгадоўвае і так далей. Таму і мы лічым, што асноўным лозунгам павінны быць «Я не тунеядец», «Мы не тунеядцы» і «Народ не тунеядец». Вот з такім падыходам ісці да гэтага. І людзі ведаюць, і мы таксама гэта падтрымаем, што дэкрэт за нумарам 3, ён не адпавядае патрабаванням Канстытуцыі. Ну, напрыклад, толькі па папярэднім вывучэнням ён не адпавядае і супярэчыць 9 артыкулам сённяшняй Канстытуцыі. Канстытуцыі в рэдакцыі 1994 года і в Канстытуцыі в рэдакцыі 1996 года. Ну, наогул, калі весці размову пра дэкрэты і указы прэзідэнта, то я вельмі затрудняюся назваць які-небудзь дэкрэт ці указ, які бы полностью адпавядаў Конституции. Все равно они нечто порушаюць. Сами для себя рабілі Конституцию и гэта не выконваюць, что есть. И народ управе прапанаваць, каб Конституция выконвалася. Основное у артыкуле 41 Конституции записано, что никто не обовязаны працаваць и никого нельга притягнуть до примусовой працы. Там есть только две высновы, что до примусовой працы могут быть притягнуты громадяне, калі ў краіне обвешчана надзвычайнае становішча. Это раз, чего у нас, дякую Богу, нема. И другое, это по рашению суда, уступившего в законную силу. И это так само адносна тых людей, якіх обзывают тунеядцами и потребуют от них некие оплаты, у Конституции нема. Это все не адпавядае Конституции. Тому мы прапановываем провести этот марш, спокойный, мирный, але в день Конституции, 15 сакавіка. Хотелось заострить внимание, что марш нетунеядцев, он касается сегодня каждого гражданина Республики Беларусь. И об этом мы заявили еще на прошлой неделе вместе с независимым профсоюзом РЭП, когда электронную петицию, и призвали подписываться всех людей. Почему? Потому что 2017 год
нам грозит еще сокращением рабочих мест. К примеру, уже сегодня мы знаем, по нашей статистике, 440 тысяч разослано по всей Беларуси, и только более 100 тысяч по Минску вот этих извещений. Уже есть плачевная статистика, это 2 самоубийства, связано именно с этим решением. За 2 месяца нашей работы вместе, вот как юристы с рэпом, мы посчитали более 12 тысяч обращений, из них 90% обжалуют. Люди, как нам сказали, направляют жалобы налоговым. И мы видим, что люди готовы к протесту, но немножко побаиваются. И поэтому сегодня почему эту приурочили к Дню Конституции, это тот главный закон, по которому должно общество жить. И народ должен определять. И сегодня, да, я скажу, что очень низкий процент, кто платит этот налог. И с сегодняшнего года, я обращаюсь к журналистам, с сегодняшнего года уже надо писать не $200, а $400. Объясняю почему. Потому что в этом году людям придется уже заплатить около $400. Дважды. Сейчас, вы видите, декрет затянулся. Люди должны были эти $200 в прошлом году оплатить, но он затянулся. И вот кто обжалует, скорее всего, будут июль переноситься, а уже осенью надо платить за 2016. Поэтому нагрузка очень будет тяжелая на народ. И люди спрашивали про протестное настроение, как действовать. Поэтому марш, в принципе, это идет не от демократических сил, как бы мы только организаторы. Это идет от нетунеядцев. Да. Гражданская компания «Наш дом» этот декрет воспринимает весьма негативно, и по той простой причине, что это покушение на подрастающее поколение, на детей. В принципе, ребенок до 18 лет, и он является иждивенцем, за исключением очень малого количества, которые там, скажем так, начинают работать в 16-17 лет и так далее. Да? И изменительных иждивенцев родители должны содержать. В том числе присылают эти извещения даже мамочкам, у которых вообще малолетние, несовершеннолетние дети. Вот. Сегодня же что получается? Что даже в детский садик ребенка отдать нельзя, потому что тут же становишься тунеядкой. Вот. Поэтому мы сразу же приняли активное участие в организации этой акции, будем ее дальше поддерживать и осуществлять, потому что дети – это святое, и для нас, для нашей компании, это очень такой важный аспект нашей деятельности, нашей борьбы за народ. Дякуем. Калі ласка, питання. Есть питання? Озвучьте, коли формат акции. Что это было? Уже запоздал? Калі ласка, додаткова, мы говорим про марши нетунеядцев. 19-го Могилев, Гомель, 15 сакавіка Менск з подачай афіцыйнай заявкі. Заявка ў Менску будзе пададзена ў панядзелак, наступны панядзелак, а 12 гадзіне дадаткова дадзім інфармацыю. Фармат гэта збор, гэта дэманстрацыя. Дэманстрацыя это значыць з магчымасцю мець нейкія плакаты. И завершается дзень, тое, что сказал один из лидеров «Зеленых», символичным таким сметник, у які мы пропонуем тем, кто придзе, вот те уведомления, які они атрымали с податковой инспекции, вот это их символичное завершение. Тому это место, об этом так само уже говорили наши коллеги, наша головная задача – новые люди, бяспека і адказнасць. Гэта азначае, што прынята рашэнне збор каля акадэміі навук і рухацца на бок Бангалора. Чаму гэта рашэнне? Гэта рашэнне ўжо, гэты маршрут улады давалі дазвол. Улады давалі дазвол. Мы на гэта робім асноўную ставку. І улічваючы, што мы хацелі прыцягнуць новых людзей, мы идем вот на такі фармат.
Дзень волі будзе, там іншы фармат, там іншая катэгорія людзей. Але вот тут мы якраз гэты мяккі варыянт і пойдзем максімальна насустрач усім патрабаванням, нават калі мы у душы з імі не згодныя ад уладаў, мы гэта вырашылі выканаць. Гэта думка рашэння аргкамітэта. Лютага. 19 лютага. І 15 сакавіка. І мы яшчэ, відаць, не ставім кропку па рэгіёнах. Мы прынялі рашэнне, што ініцыятыва мусіць ісці адтуль. Мы не хацелі б даваць дырэктывы партыйныя ці ад нашых арганізацый, што вы абавязкова мусіце гэта зрабіць. Калі будзе воля і жаданне ў рэгіёнах рэгіянальным лідарам, актывістам і тым людзям, якія далучыліся сёння да агульнай кампаніі супрацьстаяння гэтаму дэкрэту, то окей, мы тады працуем з гэтым рэгіёнам. Два рэгіёны вызначыліся. Але такая праца можа быць і працягнута, можа яшчэ і Віцебск адгукнуцца там, і Ворша, і Бабруйск, і іншыя рэгіёны. Сказали про малые города, где зусім няма працы, а адміністрацыя не расце. Вось які гэта населеныя пункты і што вы плануеце? Я размаўляў з прадстаўніцтвам з Новополоцка, і мне даводзілі, якая там сітуацыя па колькасці разасланых абвестак і колькі сплачана на гэты момант. Там сапраўды вельмі нізкі адсотак гэтых выплатаў і вялізная колькасць гэтых разасланых там тысячамі вымяряецца. Пан Анатолий распавядаў пра сітуацыю, по-моему, в Ашмянах, да? Щучин, где та самая ситуация, где катастрофично много этих разослано, 1800 разосланных этих обвесток, люди не мають сродков, как компенсовать это все, а на рынку працы выставлено, по-моему, 400 працоўных месцаў, якія больше представляют собой это, работы по уборке улицы, неких там территорий, и это не место уладкавання, это просто некая такая бесплатная часовая праца. Тому ситуація катастрофічна виглядає для таких регіонів, і я думаю, що це вельми важливо звернутися туди до наших активістів, до місцевості, щоб вони могли ведати, що у них є підтримка, коли буде ініціатива організувати акції протесту. Ну, так само це і правова допомога. Тут уже казали, є юристи, які пропрацювали, які дії треба підтримати чоловіку, який не хоче платити цей налог. Безумоўна, калі чалавек будзе звяртацца да нас, да прадстаўнікоў нашых арганізацый в рэгіёнах, мы гэту правовую дапамогу будзем аказваць. Ну і таксама, яшчэ раз скажу, для тых рэгіёнах, дзе гатовы арганізоўваць акцыі пратэста вулічныя. Трэба паказваць, калі людзі гатовы і хацяць бараніць свае правы, трэба дапамагчы ім гэта зрабіць. Мы будзем гэта рабіць. Я бы даже, знаете, что поменял, как правозащитник, и заметил, что у людей поменялось сознание. За эти полгода люди полностью изменились, и даже у тех, у кого есть деньги, я встречался с людьми богатыми, они не хотят платить за своих жен, которые домохозяйки. Почему? Потому что первый вопрос непонятен, за что платить деньги. Вот это первый. И если говорить про регионы, поверьте, в Минске сегодня тоже напряженка с рабочими местами. К примеру, биржа труда рассылает на работу, вот свежие людям дает. Люди приходят, а им говорят, вы знаете, вы нам не подходите, ну находят повод. А почему тогда рассылаете? Потому что есть сверху приказ показывать рабочие места. То есть для фирм многие не нужны эти сейчас рабочие места. Сегодня на охранника одной, не буду говорить структуры, 40 человек с высшим образованием стоит. На простого охранника автостоянки 40 человек, из них 80% с высшим образованием мужчины старше 40 лет. Вот о чем можно говорить в Минске. Геннадий Карловский. Хочу сказать, что акций много не бывает, они добре подрихтованы. Зараз працюю робить великую працу. І сьогодні зібрано 13,5 тисяч підписів тільки в електронному варіанті. І 3 тисяч завтра будемо конкретно відати, які вони на листах підписались. Ідуть волонтери. Ми будемо звертатися зараз про Фейсбук, нам не хапає людей. Щоб зібрати підписи, при опросі підписів ми людей запитуємо, чи згодні вони в акції, яка буде дозвол є, чи не буде дозволу. И хочу сказать щиро, что мы так само накировали листы нашим коллегам, что давайте скоординуем свою деятельность. На отказ мы бачили то, что организовал оргкомитет по проведению шествия. Ну, дякую Богу, хай будет это. Только у меня питание, каким чином вы будете володать механизмом, сколько людей готовы сегодня вывести
на ту ці іншу акцію. Ну, може, гэта вже до гэтага часу нешта зменіцца, нешта будзе. Таму мы эту свою працу будем працягваць. Мы месяц далі на збор подпісаў. 1 лютага будзе адпраўлены і варианты электронные и подписные листы, первая частка, только там 500 соберется, мы будем это ведать. Будем это працаваць далей, и 31 снежня, то есть студеня у нас будет великий таких Урал из профактивистов з родных регионов. Мы зараз працуем у 28 районах и 8 областных центрах. Что робить далее? Яким чином? Мы планировали, что мы, когда будем робить акции, то будем робить акции одночасово у Минску и в тех городах, где будут собраны досить подписов, чтобы акция не провалилась. Мы таким шляхом и пойдем, мы никому не будем суперечить. Дякую Богу, что есть активисты, но хочу сразу сказать, это вам не так, скинуть такую паперу у сметник, это добрая акция. А лишь долучиться до сбору подписов и попрацаваць своими людьми. Это конкретная праца, и зараз идут волонтеры, я зашел, зранку идут, и берут эти подписные листы, дякую Богу, и Минчуки пошли. Это мне больше радует, что пошли Минчуки в этом плане. Тому будем робить огульную працу, а як оно по той самой справе. И самое главное, когда мы не сможем этот декрет отменить, то мы повинны сделать все, чтобы он не працавал. И у нас есть зараз такая информация, что Ілдагольська податкова инспекция зараз у шоку, она 30 отримала этих скарг, які мы разом выпрацовали. Я не ведаю, что робить с этими скаргами. И этих скарг будет не десятки, они будут тысячи у податковых инспекций. Побачим, что они с этим будут робить далі. И самое главное, я скажу зараз, находить этих неформальных лидеров у регионах, які змогли взять на себе отказность и допомогти громадянам в этой обстановке быть разом. Мне все. Дякую. Дякую, Геннадій. Я б так само підтримав би посил, особливо. Скажу шчыра, мне не вельмі падабаецца, што будзе у адным рэгіёне некалькі маршаў, так? Каб яны былі ў десятках рэгіёнах, гэта значна лепш. Але што датычыць збору подпісаў, мы таксама вельмі актыўна уцягнуты ў гэтую працу. Я сам асабіста двойчы выходзіў да Камароўкі, апошні раз учора, і магу толькі пацвердзіць, што ні па аднаму пытанню рэфлексія людзей не была такой открытой, неабыякавай и шчырай. Вот першы раз мы за гадзіну сабралі 148 подпісаў, учора 220 подпісаў. Это при тым, што літаральна адзінкі тыя, хто выступаюць у падтрымку дэкрэта. И насамрэч я таксама пацвярджаю, што тут вялікі плюс ёсць, што з'яўляюцца новыя людзі, якія на сённяшні дзень не інтэграваны ні ў палітычныя арганізацыі, ні ў грамадскія арганізацыі, і гэта наш ёсць шанец. Таму аргкамітэт якраз і скіраваў сваю дзейнасць на тое, каб далучыць новых людзей. Што з гэтай атрымаецца, паглядзім. Мы будем выкарыстоўваць таксама і мандат Ганны Канапацкай, таму што гэта пытанне ўключана ў парадак дня палаты прадстаўнікоў. Гэта не азначае, калі нехта гаворыць, што вот ого-го, і ў лютым усё зачыніцца. Гэта пытанне будзе яшчэ як мінімум на працягу гэтага года быць вельмі важкім і адчувальным. Вы ведаеце, што ў Магілёве пачата такая кампанія, спачатку дабіцца нейкай рэфлексіі ад так званых дэпутатаў, як яны адносяцца да гэтага пытання. І ў Магілёве яны атрымалі на рукі адказ, ён негатыўны, гэтыя так званыя дэпутаты кажуць, што тут няма праблемы. І зараз пачынаецца ініцыятыва працэдуры адазваць так званага дэпутата. Мы на аргкамітэце гэта разглядалі, тут ёсць самастаноўчае такое рашэнне, мы будзем выкарыстоўваць нашых рэгіянальных актывістаў, каб яны такую працу з дэпутатамі правялі. Перад тым, як у палаце прадстаўнікоў будзе разглядацца гэтае пытанне, каб прыдаць сілу закона гэтаму дэкрэту, вот тады выкарыстаць і мандат Ганны Канапацкай, і подпісы, і ціск на дэпутатаў. Так што працы насамрэч вельмі шмат, аргкамітэт абсалютна адкрыты для супрацы з усімі. Я ведаю, што ў многіх рэгіёнах там, напрыклад, і нашы актывісты разам з рэпам працуюць. Пытанне ў тым, што нас мала на сённяшні дзень, каб было больш. Абавязкова. Мы якраз, у нас абавязкова адрэс, абавязкова тэлефон. Нам патрэбна захаваць камунікацыі з гэтымі людзьмі. Нема проста
корысти бумажцы просто с подписом. Еще такой вопрос. Существует сам страх среди людей, потому что на отделениях связи скопилось очень много, и люди просто не забирают. Так вот, что им делать? Забирать все это? Или пускай там остаются эти уведомления? Ну, Аргкомитет каже, вот добавить, Аргкомитет каже одно слово: не платить. Да, я скажу, что большая ошибка граждан, что декрет очень жестко сделал. Забираешь ты или не забираешь, 10 дней проходит, считается, что государство тебя уведомило. Поэтому идет 30 дней, тебе или надо обжаловать, или платить. Поэтому наша позиция не платить, а обжаловать. Вот то, что мы с рэпом сделали. Есть на сайте Працабай, там есть у нас образцы документов. Зайдите и в прокуратуру обжаловать, и в налоговую обжаловать. Я вам скажу, что уже не только 30, уже сотнями. Это я по ногой скажу. Сотнями. Я знаю, что Минск сегодня та же проблема. Сегодня на попасть, 200 лежит. сегодня, я не знаю, в каком районе мне звонили, чтобы попасть к налоговику, в коридоре создана специальная очередь, они уже знают, кто тунеядцы, и уже туда, и говорят, настолько сложности пройти. Сегодня же налоговый, вы знаете, сдает годовые отчеты. Вот в чем. И плюс еще, вот даже по Минску 100 тысяч. Вы представляете, обработать, как это все сложно. Да, наш галоўны заклік, наш галоўны, сапраўды не платіць. Чым больш людзей не заплаціць гэты налог, тым сапраўды больш шансаў, што гэты налог будзе адменены. Таму што сапраўды тым самым яны не смогуць супрацьстаяць такой колькасці людзей, которые просто не будуць плаціць. Таму просто галоўны заклік не плаціць. Тады сапраўды будзе магчымасць гэты закон адменіць. А может тут на все рассчитано, кто заплатил, то и заплатил? Ну так. Па-першае, калі падана скарга, ну, на іх і прапановы, то яна прыпыняе срок уплаты штрафу, так сказать. Яны павінны разбірацца, разгледзець гэту скаргу. І тэрмін падоўжваецца. І людзі за гэта несуць адказнасць. Таму трэба, хто ўзяў, атрымаў гэта паведамленне, трэба яго абскардзіць. На якой падставе? Кожныя падставы будуць свае, таму што ў аднаго адны, другія. Што тычыцца подпісаў, то наша сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада» таксама збірае партыі подпісы уже давно. Узначалю это Борисов Игорь в Могилеве. Сколько вы собрали? Я не могу вам сказать. 10 тысяч передали, более 10 тысяч. Больше 10 тысяч, да. Там шмат собирали. Мы давно собираем эти подписи и сами пошли и собираем. Личим, что это справа потребная. И знаете, журналисты, обязательно сделайте. Сейчас звонят очень много матерей, которые воспитывают детей до 7 лет. И вы знаете, что был декрет номер 1 в этом году. И поставил в такие сложные ситуации многих женщин. То есть с 2017 года только те женщины, которые с 3 лет до 7 отдадут детский сад, они будут считаться тунеядками. Только с 2017, не за 2015, не за 2016. Потому что сейчас нас тоже очень много беспокоит. Вот такие были изменения. Не как мы рассчитывали до 10 лет, как минимум власть сказала в декабре, а еще ухудшила положение матерей. Так что вот это обязательно. С 2017 года от 3 до 7 лет, у кого в детских садах будут дети, они признаются тоже домохозяйки тунеядками. Калі ласка, питання. Питання нема. Дякую журналістам. Так, вот еще раз просьба правильно писать марш не тунеядцев. Ну, да. Голос за кадра, это вельми важно. Марш не дармоедов, марш не тунеядцев, в залежности от версии, якую мы робим. Дякую і журналістам, робимо одну справу. Дякую. Дякую. Ну що, дякую, колеги. Я думаю, нормально ми як і домовлялися, ми вийшли сьогодні-завтра. Заявники, да? Я нагадаю, што гэта была прэсавая канферэнцыя лідару шэрагу палітычных партый, грамадскіх арганізацый аб правядзенні ў Мінску акцыі пратэсту супраць прэзідэнцкага дэкрэту аб дармаедстве. Яшчэ некалькі словаў. Слушай, адключыў?
звітацца ж надо. Ваши расследования. Два слова назвать. Я з Білсатом зараз мені витягнули, а потім... Прямий ефір, два слова. Ну давайте тоді. Денис, иди ты до их. Я нагадаю, что только что закончилась прессовая конференция, якую проводили лидеры политических партий о проведении в Минску акции протесту супроть президентского декрету об дармоедстве. Побач со мной Анатолий Лябецкий, лидер Об'єднаної громадянської партії. Колькі слова от выніковых слов и кто менавіта прымаў удзел у гэтай конференции, лидеры яких партий организаций? 9 организаций увайшлі ў аргкамітэт. Гэта акрамя 3 правацэнтрысцкіх арганізацый Об'єднана громадянская партия БХД и Рух за свободу, яшчэ і наши коллеги з левага флангу, гэта Справядлівы свет, аргкамітэты па стварэнню жаночай партыі Надзея, партыі працы, сацыял-дэмакраты Вештарт, партыя зялёных, а таксама ініцыятыва Наш дом. Я так разумею, вот с этой пресс-конференции, что вельмі многие политические партии, организации, незалежно одна от другой, распачалі збор гэтых подпісаў. Ці магчыма, что это будзе аб'яднана ў нейкую одну силу, каб мела масавасць нейкую? Тут праблема якраз у тым, што пакуль яшчэ не ўсе ў гэта заангажаваны, а калі заангажаваны, то не вельмі інтэнсіўна. Для мяне праблема не ў тым, што вот у нядзелю АГП збірала там подпісы каля Камароўскага рынка, а што там не стаяла 9 ініцыятыўных груп, якія б гэта рабілі. Таму, што датычыць збора подпісаў, то як мага больш. І для нас гэта вельмі практычнае пытанне. Мы імкнемся атрымаць дадзены гэтых людзей і з імі мець устойлівыя камунікацыі. Калі нешта потым ладзіць, каб проста да іх звяртацца, вось дзеля чаго. Другое гэта, калі Ганна Канапацкая будзе выступаць падчас дыскусіі ў палаце прадстаўнікоў па гэтаму дэкрэту, якая будзе, то было б добра, каб яна апіралася не толькі на сваю пазіцыю Об'єднаної громадянської партії, а на канкрэтныя тысячы і тысячы людзей, якія паставілі свой подпіс. Ці магчыма, што будуць аб'яднаны высілкі створанага аргкамітэту і Кангрэсу дэмакратычных сіл, які абвесціў таксама пра правядзенне акцыі? Ну, мы заўсёды скіраваны на супрацоўніцтва, і я скажу абсалютна шчыра, што запрашэнне да аргкамітэта, калі ён яшчэ не быў створаны, было разаслана ўсім ліку, тым і ліку і прадстаўнікам Кангрэса. Ну, далей кожны вырашае сам са сабе. Можа, насамрэч, што калі ёсць больш радыкальны падыход, і той, які прад'яўляе аргкамітэт, я не знаю, наколькі это можна было спалучыць, калі адны людзі будуць катэгарычна не падаваць заяўкі, ісці ў цэнтр. Можа, тут і няма кампрамісу, можа, тады і трэба праводзіць для больш радыкальных і для тых, хто ўсё ж такі хацеў мець нейкія гарантыі бяспекі. Я думаю, тут для нас галоўна не шумануць у цэнтры горада, там некалькімі сотнямі людзей, а ўсё ж такі паспрабаваць далучыць да, я лічу, вельмі важкай справы, як мага больш людзей. Я, ведаеце, чым заняўся, чым раней не занімаўся ніколі. Я кожны дзень адказваю прыкладна там на 8-12 пісьмаў. І гэта пісьма не актывістаў Об'єднаної громадянської партії. Гэта тыя, якія в основном у одноклассниках зразумелі, што мы по гэтаму пытанню нешта робім, і вот яны альбо кансультуюцца, што ім рабіць, дзе далучыцца, дзе паставіць подпіс кожны дзень. І такого не было раней ніколі. Спадзяванне ёсць? Пад ляжачы камень вада не цячэ, трэба паспрабаваць, таму што непрыманне гэтага дэкрэта вельмі моцнае. Вот у мяне галасаванне, я называю яго народным галасаваннем, таму што за 5 дзён прагаласавала 45 тысяч чалавек. За яны дэкрэт ці супраць. Дык вот этих 45 тысяч 44 супраць. Гэта вот і ёсць рэальная сацыялогія ў грамадстве па гэтаму пытанню. Уладзе проста трэба задумацца. Я думаю, калі сябруе яна з розумам, то трэба зрабіць крок назад і прызнаць, што рашэнне было неправільным і тупіковым. Дзякуй вялікі, дзякуй. Я нагадаю, что только что закончилась прессовая конференция, якую провели шэрагу лідараў палітычных партый, грамадскіх арганізацый, якія запланавалі на 15 сакавіка ў Менску акцыю пратэсту супраць адмену прэзідэнцкага дэкрэту аб дармаедстве. Гэтая праца, можна сказаць, распачынаецца. Зараз ідзе збор подпісаў у рэгіёнах краіны пад петыцыі супраць гэтага дэкрэту за яго адмену. І таму, калі ласка, далучайце да
Радыё Свабода, глядзіце нашыя відэатрансляцыі, чытайце наш інтэрнэт-сайт, наши сацыяльныя сеткі, дзе будзе падавацца эта інфармацыя, як праходзіць падрыхтоўка да акцыі, пры магчымых зменах таксама, дзе, як яна можа быць адбывацца. І, калі ласка, да наступных сустрэч.